Добрай раніцы, шановнае гаспадарства, вітаю вас з мінскага футбольнага манежа, дзе праз некалькі хвілін адбудзецца сустрэча за 7-е месца турніра Кубак развіцця 2026 паміж зборнай Беларусі, хлопцы да 16 гадоў, і зборнай горада Мінск У-17. Для мікрафона Андрей Ільеня. Бачыце вы, што каманды ўжо на сінтэтыцы футбольнага манежа. Зараз мы гімны Рэспублікі Беларусь, канешне ж, паслухаем далей пра склады каманд, пра суддзей. Карацей кажучы, будзем назіраць, я спадзяюся, відовішчны і яскравы футбол. Уважаемые зрители, просим вас встать для исполнения государственного гимна. Звучит гимн Республики Беларусь. Што ж, сябры, гімн прагучаў, і хлопцы вітаюць адзін аднаго. Мне здаецца, самы час якраз-такі іх і прадставіць. Зборная Мінска У-17, галкіпер нумар 12 Роман Жураўкін. Вось якраз у графічным выглядзе на вашых экранах склад каманды Сергея Багрыцевича. Нумар 2 Даниил Аксёненко, 4 Микита Веранков, 5 капитан Константин Карпаев, 6 Роман Король, 7 номер Евген Барыскин, 8 Роман Яцинович, 13 Клим Лабан, 15 Максим Петровский, 17 Дмитрий Воронцов и номер 25 Артем Пляшко. Як я уже сказал, галоўны тренер Сергей Багрыцевич. Склад команды Беларусь У-16. Ось гэта зборная Мінска. Да, вы, я думаю, яе пазналі. Ну і, канешне ж, каля гэтага баннера яны сфотаграфаваліся. Гэта ўжо зборная Беларусі. Вось якраз-такі яе склад. Ілля Юхнович, капітан і галкіпер нумар 12. 3 Александр Климович, 4 Дмитрий Марон, 6 Ярослав Беланович, 8 Владислав Тратяк, 11 Захар Лешан, номер 15 Владислав Вярэнік, 17 Іван Жахоўскі, 20 Захар Сігневич. Вельмі такая для Беларусі футбольная прозвішча. 21 нумар Арсений Шумилов і нумар 24 Дмитрий Ваўрук, галоўны тренер Дмитрий Чалей. Ну што ж, футбалісты зборнай Мінска ўжо гатовы, в прынцыпе, распачаць гэтую сустрэчу. Но вось трэба сказаць, што гэтыя дзве каманды занялі у сваіх групах 4-е апошнія месцы. Ну і, адпаведна, сёння вось разгуляюць, аспрэчаць 7-ю пазіцыю у групе А. Зборная Мінска гуляла з камандай Беларусь У-17, Казахстан У-17 і Таджикистан У-17. Ну вось адзіны бал змаглі падначальныя Сергея Багрыцевича здабыць. Гэта так, не, падначальныя Сергея Багрыцевича ніводнага бала. Ось у параўнанні з камандай Беларусь У-16 яна ў першым туры згуляла у нічю з камандай Узбекістана 0-0. Ну і тут трэба адзначыць, што Беларусь У-16 на гэтым турніры ніводнага гола не забіла. Гэта галкіпер на ваших экранах. Вось промільгнуў Роман Жураўкін, но гэта Ілля Юхнович.
Так што сёння, канешне, падначаленыя Дмітрыя Чалея вельмі прагнуць. Першы гол усё ж такі на Кубку развіцця 2026 забіць. Што датычыцца каманды зборнай мінскай, яна забіла ўсё ж такі гол у матчы першага тура з камандай Казахстана. Яна змагалася, 1-3 прайграла, як і ў наступных сустрэчах, адпаведна таджыкістанцам 0-1 і камандзе Беларусь У-17 таксама 0-1. Самыя невыніковыя, адпаведна, каманды сёння вось самага ранку тут у футбольным манежы высвятляюць адносіны. Пра арбітраў я абяцаў распавесці. Ілля Сушчынскі, Дмітрый Гарагляд і Вячеслав Сяроў. Уся брыгада з Беларусі, чацвёрты арбітр Владзіслаў Папко і інспектор матча Владзіслаў Драчэўскі. Давайце глядзець за тым, як зборная Беларусі зараз у атаку імкнулася выйсці, правым флангам атакавалі хлопцы Чалея, ну вось да варот дайсці ў іх не атрымалася ўсё ж такі. Ну і адразу ж наступная спроба, закід наперад, і там Даніл Аксёненка, другі нумар зборнай Мінска, гуляе галавой упэўнена. Падбор за беларусамі застаўся, і вось так яны, адчуваючы, што прайсці справа, узарваць абарону саперніка будзе складана, мяняюць вектар атакі і ўжо абіраюць левы фланг для свайго наступнага наступлення. Мяч тут сыходзіць за межы футбольнага поля, і Максім Пятроўскі, 15-й нумар, рыхтуецца мяч у гульню увесці з аута. Укідвае якраз таки на Аксёненку, Аксёненка пераводзіць налева. Ну і ўжо тут хуткасць набірае Дмітрый Варанцоў. 17-й нумар, перадача няблага, ну што, прастрэл зробіць? Не, ўсё ж такі не здолее Клім Лабан, затое ён напрацаваў у гэтым моманце на вуглавы. Так што ў нас першы стандарт у матчы ўжо на 3-й хвіліне. Давайце глядзець, што змогуць выціснуць падначаленыя Сергея Багрыцевіча вось з гэтага вуглавога. І на падачу ідзе Мікіта Веранкоў, 4-й нумар. Увесь, увага, Ілля Юхновіч, капітан і галкіпер беларускай зборнай. Высокая падача і нават удар галавой. Даніл Аксёненка. Высокі гэты абаронца, вось он буйным планам на наших экранах здолеў там на дальняй штанзе ўсё ж такі у паветры прабіць. Няхай сабе недакладна, аднак ужо тое, што удар нанесены, ужо гэта шмат значыць. Яшчэ раз на паўторы, да, здолеў тут Аксёненка пераскокнуць праз Мікіту, праз Уладзіслава, даруйце, Вярэніка, ну і прабіў. Так што гэта ўжо пэўны трывожны званочак для абароны зборнай Беларусі да 16 гадоў. Максімальную адзнаку сваім падначаленым паставіў Дмітрый Чалей. Вось якраз такі у пасляматчавым каментары 21 лютага, ось у суботу, казаў галоўны трэнер пасля паражэння ад зборнай Азербайджана, што папракнуць хлопцаў проста язык не паварочваецца. Усё ж такі вельмі шчыльны календар турніра. Кожны дзень з чацвярга па суботу каманда праводзіла гульні. Гэта, канешне, вельмі шмат затратны у сэнсе энергіі, у сэнсе моцы турнір. Ось такі календар, так ён зверстаны ў гэтым годзе. Ну і таму, канешне ж, за тое, што хлопцы вось ніводнага мяча не забілі, ён не папракаў сваіх і, адпаведна, толькі у пазітыўным ключы рабіў вось гэты свой каментар. Давайце таксама вось адзначым, што сапраўды хлопцам было складана. І не толькі ім, а таксама і зборнай Мінска, дэбютанту турніра Кубак развіцця, які ўжо ў беларускай сталіцы ў гэтым годзе праходзіць у 22-й раз. З мячом футбалісты зборнай Мінска.
Константин Карпаев, капітан, робить передачу на Аксьоненку. Той самий футболіст, який зовсім недавно першу спробу забити зробив. Пас назад робить Микита Веранков на Журавкіна. Ну і знову бачимо, що лівим флангом удається атакувати зборной Мінська. Там Дмитрий Воронцов напруживая оборону, зміщається криху у центр. Передачу короткую робить на Артема Пляшко. Ну і пас уже до Веранкова йде. І знову все тут доходить до центр дефу команди зборної Мінська У-17. Перебудовується зборная Беларусі. Відповідно, ось при позиційній обороні така діагональ пайшла. Ну і, напевно, мог у гэтым моменте Владислав Трацяк згуляць больш упэўнена. Так, адбегчы назад і все ж таки прыняць гэты мяч, а не адбіваць яго галавой за межы поля. Ну, гэта маладосць, все тут зразумела. Канешне, шмат крытыкаваць хлопцаў ні ў якім разе мы не павінны. Пачатак 7-й хвіліны і 0-0 у гэтым матчы за 7-е месца Кубку развіцця 2026. Ілля Юхновіч моцна наперад мяч адпраўляе. Ну і ён даходзіць да Захара Сігневіча. Сігневіч, правда, за мяч не чапляецца. Воронцов там і аут на карысць зборнай Мінска. Ось буйным планам якраз такі той самы Дмитрий Воронцов, 17 нумар. Ну, заўважны футболіст па першых хвілінах. Ужо некалькі разоў імкнуўся ён прайсці там па левым краю і навесіць. Ну і памятаеце, што той самы вуглавы, пасля якога прабіваў Аксьоненка, зарабіў якраз такі 17 нумар. Ну вось, атака зборнай Мінска яшчэ адна. Гэта хлопцы крыху, канешне, старэйшыя. І спроба прабіць зараз ад Дмітрия Марона, 4-го нумара. Да, даруйце, Микита Веранкова, канешне. Гэта ён быў, і тут ужо штрафны удар прызначае Ілля Сушчынскі. Зараз на паўторы мы яшчэ раз упэўнімся, што сапраўды мела месца парушэнне правілаў. Да, тут вось так вось падкасіў у гэтай сітуацыі Артём Пляшко Владислава Трацяка, калі я не памыліўся. Ну, з гэтага стандарту нічога не выціснулі хлопцы Дмітрыя Чалея, і гульня працягваецца. І зноў нікуды не спяшаецца зборная Мінска. Карпаев пераводзіць на Максіма Пятроўскага. Пятроўскі зноў-такі на Веранкова. Карпаев. Капітан на Аксьоненку. І зноў мяч ідзе да 5-го нумара зборнай Мінска. І вось ён дыяганаль робіць у фланг. Ну, там на месцы і на вышыні ва ўсіх сэнсах аказаўся Уладзіслаў Трацяк. Шмат футболістаў са Сдюшар футбольнага клуба Мінск, з футбольнага клуба Дынамо Мінск. Ну і, адпаведна, ёсць таксама прадстаўнік акадэміі БФФ у складзе зборнай Мінска. Гэта Пятро Кудраўцаў. Ну вось, Пятро знаходзіцца ў рэзерве. Што датычыцца зборнай Беларусі у 16, я думаю, што па хадзе турніра вы, сябры, ўжо маглі ад маіх калег даведвацца, хто ж там з футбалістаў які клуб прадстаўляе. Ну, ось акадэмія БФФ, Мінская Дынамо, ну і адпаведна ўсё. Усе гэтыя хлопцы, якія зараз вось у гэтай мятнага колеру форме на газоне знаходзяцца, яны вось з гэтых менавіта вельмі пладавітых, пладаносных школ. Дынамо Мінскі, акадэмія БФФ. Хуткім часе ўжо зборная Беларусі да 16 гадоў. У гэтым годзе гэта адбудзецца. Ну, вось будзе прадстаўляць нашу краіну у адпаведных адборачных турнірах. Па восені гэта ўжо адбудзецца.
Ну а этапом падрыхтоўкі, конечно, і з'яўляецца Кубак развіцця 2026. Зноў з левага фланга змяшчаецца на гэты раз ужо 13-й нумар. Праз цэнтр імкнуўся вось так накіравацца і паспрабаваць прабіць Клім Лабан. Ну, стрымалі яго сапернікі. І Ілля Юхновіч робіць перадачу направа. Не спяшаецца абаронца. І зноў мяч аддае свайму капітану. Дмитрий Ваўрук. Пас назад. Марон на Юхновіча. І зноў дыяганаль. Зноў дыяганаль. На гэты раз ужо ад галкіпера. Імкнецца да гэтага мяча паспець першым Владзіслаў Трацяк. Ну і што, у рэшце-рэшт, вуглавы цяпер ужо каля варот Романа Жураўкіна. Вуглавы для зборнай Беларусі. У нас заканчваецца 11-я хвіліна. Нагадваю, на усялякі выпадак, што па 40 хвілін таймы на Кубку развіцця. Ну што ж, памятаем, чым скончыўся мінулы вуглавы. Ну, на гэты раз у нас розыгрыш мяча, і тут крыху не паразумеліся. Хлопцы, вельмі ім, канешне, крыўдна. І так бярэцца зараз Захар Сігневіч за галаву. Ну, вось з Дмітрыем Ваўруком яны, канешне, больш ашчадна маглі распарадзіцца гэтым вуглавым. Ну, што адбылося, то адбылося. Трэба забываць момант і далей гуляць. Кідавае мяч з аўта Максім Пятроўскі. Зноў Пятроўскі. Перарываецца гэты пас. Ну што, можна паспрабаваць прабіць. Ну, пакуль для гэтага няма магчымасці. А цяпер яна надаецца. Удар па варотах, і зборная Беларусі забівае першы мяч на гэтым турніры. На 12-й хвіліне ось здолеў Захар Сігневіч гэты гол правесці. Ну, там, в прынцыпе, абаронцы, канешне, наварылі. Будь здароў, зборнай Мінска, і дазволілі з мячом сустрэцца Сігневічу, які ўжо ніводнага шансу не пакінуў Роману Жураўкіну. Вось якраз-таки 20-га нумара калегі нам даюць буйным планам. Ну што ж, гэты футбаліст, які, яшчэ раз кажу, першы гол зборнай Беларусі на гэтым турніры забіў. Далёкі вугал пацэліў. Ну, проста шыкоўны гол у самы вугалок. Па шчырасці, тут сапраўды Роман Жураўкін, ну, не меў шанса. Я думаю, можа быць, калі б скокнуў крыху раней, аднак, ну, працаваў галкіпер зборнай Мінска па мячы, і тут ужо просто да яго не дацягнуўся. Ну, можа быць, зараз гэты груз адказнасці, груз таго, што не здолелі забіваць у мінулых матчах на групавым этапе футбалісты зборнай Беларусі ў 16. Спадзеі, яны будуць забіваць і далей шмат. Ну, в прынцыпе, можна сказаць так, што гэты гол адбыўся пасля першага ж вострага моманту, які падначальныя Дмітрыя Чале стварылі. Працягваецца гульня. Ну, адказ хацелася б, канешне, ад зборнай Мінска убачыць у самы бліжэйшы час. Я спадзяюся, што падначальныя Сергея Багрыцевіча ўсё ж такі вялікія намаганні да гэтага прыкладуць. Ось па галах сумарна у турніры 1-1. Казахстанцам забіла зборная Мінска ў першым туры. Ну і, адпаведна, вось сёння Беларусь у 16 высілкамі Захара Сігневіча адзначылася сваім голам. Паглядзім, што будзе далей. Зборная Беларусі з мячом. Адкрываецца тут злева, як і заўсёды, Владзіслаў Трацяк. Мяч у Марона. Марон пераводзіць направа на Ярослава Белановича, і вынос наперад. Ну, пакуль вельмі проста гуляюць і адна і іншая каманды. Тут парушэнне правілаў было. І мяч у гульню увядзе 5-й нумар Константин Карпаев. Гэта капітан зборнай Мінска, нагадваю. У атацы правіла парушыла зборная Беларусі. 15-я хвіліна, 1-0 на карысць намінальных гаспадароў. Карпаев
І перарывае яго перадачу. Глядзіце, няблага. Лешан адразу ж зрабіў 11-й нумар подачу ў штрафную пляцоўку. Вось справа просто не дайшла до гола. Там уважлівыя былі абаронцы. Ну, прэсінгу зараз Захар Лешан вельмі няблага себе праявіў. Вярэнік. Пас на Карпаева. Ну, складана. Прэсінг працуе у падначальных Дмітрая Чалея. На мячы тут першы Трацяк. Перадача на партнёра. Ну і зноў-такі на Лешана. Што Захар тут прыдумае? Забяганне рабіў і яму мяч накіроўваў Трацяку, маю на ўвазе. Лешан, ну тут прачыталі футболісты зборнай Мінска гэтую перадачу. Пас пайшоў ад Трацяка на партнёра. Ну і цяпер ужо так выціскаюць у сярэдзіне поля футболістаў зборнай Беларусі сапернікі. Максим Пятроўскі ўкідвае у напрамку да Романа Яцыновіча. Мяч пайшоў. Карпаеў, перадача на Яцыновіча. Зноў праз Пятроўскага. Яцыновіч па фланзе прорываецца. 8-й нумар. Глядзіць наперад і все ж таки з мячом не расстаецца. Перадачу нарэшце робіць у штрафную пляцоўку. Гэта можа быць небяспекай для зборнай Беларусі. Зноў Яцыновіч. Аддаў яму перадачу Еўген Барыскін. Зноў Барыскін з мячом. На Яцыновіча гуляе. І перавод 8-го нумара на процілеглы фланг. Ну, там павінен быць і то Лабан, ці то Варанцоў. І сапраўды 17 і 13 нумары. Тут сітуацыю накаляюць. Удар па варотах Роман Кароль зрабіў. Ну і што, ступіў у гульню зараз сапраўды Ілля Юхновіч. Галкіпер перавёў мяч праз папярэчыну на вуглавы. Вось гэта Романа Караля нам калегі даюць са спіны. Ён прабіў, ён гэты удар нанёс. Ну вось ужо Аксёненка, а цяпер і Лабан прабівалі. У складзе зборнай Мінска выходзіць з варот Ілля Юхновіч. Ну і яго цёзка Сушчынскі, рэферы, бачыць парушэнне правілаў на галкіпера. Нам яшчэ раз паўтараюць вось той самы удар Романа Караля. Ну, сапраўды згуляў 6-й нумар як Кароль. Апраўдвае ён сваё прозвішча ў гэтым моманце. Ну і адпаведна, канечне, павінен быў на удар зрэагаваць Ілля Юхновіча. Як жа там абаронца далі прабіць Каралю? Чаму у абароне на правым фланзе зборнай Беларусі ну неяк гуляе не так упэўнена, ў прынцыпе, дазваляе праводзіць гэтыя атакі. Якраз такі зноў-такі трэба зазначыць, што з левага краю атакавала зборная Мінска, і адтуль гэты момант прыйшоў. Яшчэ адзін вуглавы, пачатак 19-й хвіліны ў нас. Вуглавы для зборнай Беларусі. Ну і бачым мы, што не спяшаецца там футбаліст, які будзе выконваць гэты стандарт. Правой ногой. Подача на ближнюю стойку. Ну что, будзе удар по воротах. Тут такі волейбол головами адбыўся на подборы зборная Беларусі. А дакладна Александр Климович. Зрабіў ён перадачу направо. І зноў назад на Белановича, наколькі я разумею. Там правы абаронца гуляе у зборнай Беларусі пад 6-м нумарам. Трацяк. Кароткі пас на Лешана. Лешан у штрафное. Ідзе на аднаго, на другога. І удар па варотах моцны. Іван Жахоўскі прыклаўся зараз. Вось гэты хлопец пад 17-м нумарам. Ну не даваў ён нагоды узгадваць прозвішча раней. А цяпер просто прымусіў мяне гэта зрабіць. Ну колькі тут? Метраў 20, в прынцыпе, да варот было. Крыху каб ніжэй мяч все ж таки пайшоў, то было б больш небяспечна і вымушаны быў бы, я думаю, Роман Жураўкін рэагаваць, рабіць сейв. І гэта канешне, яскравасці нашай гульні надало б.
дадатковай. Ну, памятаеце, у пачатку эфіру я сказаў, што на яскравы футбол, на відовішчны мы закладваемся. Нават у гэтым матчы за 7-е месца. Зборная Мінска. Перавод ідзе на правы край. Ну і там зноў-такі на вышыні аказаўся Владзіслаў Трацяк. Ну, у паветранай барацьбе ён аказаўся больш спрактыкаваным, чым яго апанент Роман Яцыновіч. Мяч у зборнай Беларусі. Кароткі пас. Ваўрук. Перадача пайшла на Трацяка. Трацяк яшчэ далей. Леша. Ну і цяпер набірае хуткасць Вярэнік. Вярэнік можна ў штрафную ўваходзіць. Вярэнік перадачу зрабіў, ужо знаходзячыся ў штрафной. Клімовіч. Другі тэмп. Падача занадта высокая ад Александра Клімовіча. Ну і тут барацьба за мяч ля самай вонкавай лініі. Глядзіце, 2 15-х нумары сышліся ў гэтым двубоі, у гэтай мікрадуэлі. Ну і добра, што не выключыўся з барацьбы. Да апошняга змагаўся Владзіслаў Вярэнік, і нават прастрэл імкнуўся зрабіць. Там на шляху мяча паўстаў абаронца зборнай Мінска. Гэта парушэнне правілаў на Мікіце Веранкове. Хуценька футбалісты Сергея Багрыцевіча гэты мяч разгулялі. Пашоў наперад калектыў Сергея Багрыцевіча. Ну, трэба, канешне, імкнуцца штосьці цікавенькае там каля варот Іллі Юхновіча ствараць і забіць урэшце рэшт другі гол на гэтым турніры. Ну, сітуацыя, якая вымушае проста больш актыўнымі быць наперадзе падначальных Сергея Багрыцевіча. Ну, таксама неблагі вопыт для вось такой каманды. Упершыню у нас, наколькі я памятаю, менавіта не зборная прымае ўдзел у Кубку развіцця, а ось не зборная конкретной пэўнай краіны, ось менавіта зборная горада, зборная Мінска. Ось такі досвед займець, згуляць з сапернікамі лепшымі па сваім узросце. Гэта, канешне, дарагога варта. Я думаю, што вельмі пазітыўна ацэніць у цэлым гэты старт для сваёй каманды галоўны трэнер Сергей Багрыцевіч. Зараз з мячом Карпаев. Робіць капітан зборнай Мінска пас назад. Ну і тут ужо направа ідзе перадача. Максим Пятроўскі. Пятроўскі праходзіць, глядзіце, зараз Трацяка. Ну і што ён здолее зрабіць? Пас назад на Яцыновіча. Падача ў штрафную. Гуляе галавой Ваўрук. Яцыновіч на Пятроўскага назад. Аксёненка пераводзіць на Карпаева. Карпаев зноў на Аксёненку. Ну і другі нумар ужо зноў-такі направа гуляе. Там Пятроўскі заўсёды вольны. Адпаведна, няма як гэтую атаку далей праводзіць Пятроўскаму, таму ён робіць гэтую перадачу зноў-такі назад на свайго партнёра. Аксёненка, Пятроўскі. Зноў другі нумар з мячом і нікуды не спяшаецца. А вось гэтая перадача вельмі рызыкоўная была і перахоплівае мяч футбаліст зборнай Беларусі. Правда, парушэння правілаў ніякага не было. Захар Сігнеевіч упаў па сваёй волі. Ну, Сушчынскі быў побач, так што ён выдатна ў гэтай сітуацыі разабраўся. 24-я хвіліна у нас ўжо заканчваецца. 1-0 зборная Беларусі наперадзе, дзякуючы голу на 12-й хвіліне Захара Сігневіча. Карпаев. Пас на Аксёненку. Глядзіць наперад другі нумар. На Яцыновіча гуляе. Ну і мяч сыходзіць ад футбаліста зборнай Беларусі. Там з Яцыновічам Дмітрый Ваўрук згуляў як мае быць. Яшчэ раз на паўторы давайце глядзець. Ну і, канешне, тут ніякага фолу не было. Ох і хітрэц гэты Захар Сігневіч. Ну, гол ужо забіў, хацеў яшчэ і
Ось так па-акторску згуляць і справакаваць на свісток Ілью Сушынскага. Ну, давайте адзначым арбітра. Ён, в прынцыпе, на гэты ось на гэтыя хітрыкі не купіўся, што называецца. Аут для зборнай Мінска. Максім Пятроўскі з мячом укідвае яго амаль што ў штрафную пляцоўку на Барыскіна. Барыскін хацеў зрабіць прастрэл. Ну, прастрэл не атрымаўся, зато будзе вуглавы. Ну, шмат, в прынцыпе, ось такіх стандартаў у нас у гэтым матчы. Расстаўляе сваіх абаронцаў Ілля Юхновіч, канешне, першы нумар зборнай Беларусі. Хоць на спіне ў яго нумар 12. Ну, трэба быць уважлівым. Таму што ўжо пасля вуглавога зборная Мінска зрабіла так, каб прабіць па варотах. Надарыўся удар. Памятаеце вы у самым пачатку гульні Аксёненкі. Падача нізам. Прабіць акцэнтавана. Ўсё ж такі Мікіта Веранкоў не здолеў у гэтым моманце. Мяч у Яцыновіча зноў. Яцыновіч. Гэта удар па варотах. Ці прастрэл. Выйшаў і кулакамі згуляў як мага далей, выбіўшы мяч Ілля Юхновіч. Ну ось пасля стандарта ўсё ж такі пэўная небяспека ствараецца каля варот 12-го нумара зборнай Беларусі. Трэба быць яму вельмі уважлівым. Ну, в прынцыпе, вялікіх там нейкіх нараканняў на гульню Юхновіча няма і быць не можа. Вось, прынамсі, за праведзены на футбольным полі час ўжо згулялі каманды 26 хвілін. Юхновіч гуляе налева. Ну і праз апорнага паўабаронцу Арсенія Шумілава. Пас назад пайшоў. Белановіч цяпер ужо наперад. Ну, хлопцы выйсці зараз з першай траціны поля не здолелі. Гэта я б, канешне, праз зборную Беларусі. Губляецца мяч вельмі хутка. На вялікі жаль. Роман Жураўкін перадачу зрабіў на Аксёненку. Зноў Жураўкін. Пятроўскі назад. Ну і галкіпер моцна наперад. Роман Жураўкін. Калі адчуваюць футбалісты зборнай Мінска, што прэсінг будзе ўключаць каманда Дмітрыя Чалея, то, канешне ж, няма тут асаблівага вартасці. Ох, які момант. Асабліва не варта тут нешта прыдумляць. І удар па варотах вельмі класны. Дмітрый Ваўрук, 24 нумар. Вось ён зараз на нашых экранах нанёс і паўтор. Яшчэ раз. Ну, проста шыкоўны удар. Кап крыху ніжэй. Ну, я упэўнены, што лік бы стаў ужо і 2-0. Дазваляюць біць футбалісты зборнай Мінска сапернікам. Ну, трэба сказаць, што на той самай шчаслівай для Захара Сігневіча 12-й хвіліне адлегласць да ворот была не такая сур'ёзная, як зараз, калі прабіваў Дмітрый Ваўрук. Але тым не менш, ось з такой саліднай дыстанцыі Ваўрук мог зноў-такі засмуціць Романа Жураўкіна. Ну, гэтага не адбылося. Не так шмат момантаў, у прынцыпе, трэба сказаць, у гэтым матчы абедзве каманды стварылі. Ну, ось удар галавой у самым пачатку пасля вуглавога Аксёненкі. Потым Роман Кароль прабіваў, там, калі мяч на вуглавы перавёў Юхновіч. Ну, ось гэта, в прынцыпе, і ўсе моманты, якія зборная Мінска стварыла. Ну, акрамя вось згаданых удараў Сігневіча і Ваўрука, так, в прынцыпе, таксама мы нічога не можам узгадаць. Гэта я ўжо пра зборную Беларусі, канешне ж. Мяч заўтра будзе ўводзіць правы абаронца Белановіч, і мяч даходзіць да Вярэніка. Вярэнік прастрэл яму не дазваляе зрабіць капітан зборнай Мінска Канстанцін Карпаеў. Ну і звыкла ідзе на падачу вуглавога Захар Сігневіч. Той самы футбаліст, які забіў адзіны гол пакуль у гэтай гульні. Правая нога рабочая 20-го нумара зборнай Беларусі, і ён зараз выканае гэты стандарт. Зноў-такі на бліжнюю стойку. Ну, можа, варта было б паспрабаваць па-іншаму. Крыху далі мяч ўсё ж такі адпраўляць Сігневічу. Удар па варотах.
Гэта Захар Лешан. Ну, з развароту так удар ён наносіў, удар, які ён не рыхтаваў, канешне, ну і адпаведна міма варот прабіў. Жураўкін на Карпаева. Карпаев правілы не парушае. Свісток Іллі Сушчынскага маўчыць. Пятроўскі. Пятроўскаму тут барацьбу навязывае Захар Лешан. Пятроўскі назад на Карпаева. Короткая перадача. Пятроўскі, Яцыновіч. Один дотык. Няблага. У зборнай Мінска тут можа атрымацца выхад з абароны. Ну, не атрымаўся, але аут. Аут для зборнай Мінска, для хлопцаў у чырвонага колеру форме. Максім Пятроўскі. Ну, спяшацца асабліва яму няма куды. Глядзіце наперад. І мяч зараз укіне на Яцыновіча. Ну, зноў-такі, вось гэтую мікрадуэль мы зараз пасля аута пабачылі дзвюх 8-х нумароў Трацяка і Яцыновіча. Мяч сышоў ад футбаліста зборнай Беларусі. Пятроўскі гэтым разам ужо кідае назад на Аксёненку. Аксёненка на Жураўкіна. Жураўкін памыляецца. Гэта востры момант можа быць для зборнай Беларусі. Удар па варотах і стойка. Варатовае дабіванне. Гол. Гэта 2-0. 31-я хвіліна і гол на рахунку Арсенія Шумілава. Як жа там памыліўся Роман Жураўкін. Да, ну сапраўды, галкіпер мог згуляць куды больш упэўнена, куды больш без рызыкі, так бы мовіць. Ну, памылка прывяла да гэтага гола. Ну, памылка гэтай трэба было яшчэ ж скарыстацца. Першы удар пайшоў у стойку, нізам у далёкі вугал прабіваў футбаліст зборнай Беларусі. Ну і ўжо на падборы, на дабіванні першым быў Арсеній Шумілаў. Вось гэты футбаліст пад 21-м нумарам. 2-0. Давайте глядзець. Ну вось, Аксёненка робіць перадачу Роману Жураўкіну. Ну і што тут Жураўкіну перашкодзіла больш дакладна згуляць? Ось такі удар. Хто там? Сігневіч, мне падаецца, зрабіў у стойку варот. Ну, а пасля ўжо быў бездакорны Арсеній Шумілаў. 2-0 у матчы за 7-е месца турніра Кубак развіцця 2026. Ну і 8 хвілін яшчэ асноўнага часу гуляць у першым тайме. Больш, канешне, упэўнена трэба гуляць і галкіперу, і абаронцам зборнай Мінска. Ой-ой-ой, тут галоўнае, каб без пашкоджання абышлося. Ох, балюча зараз сапраўды Захару Лешану. Ён узнімаецца на ногі. Ну, все нормально. Просто крышечку тут імгненні непрыемныя для яго. Яшчэ раз гол, другі ў гэтым матчы мы пабачылі на паўторы. Арсеній Шумілаў забіў гэты другі мяч на 31-й хвіліне. Ваўрук у штрафной супраць яго капітан зборнай Мінска Карпаев. Ну, в прынцыпе, 5-й нумар няблага гуляе. Вось гэтага хлопца хацелася б, канешне, адзначыць. Не уступае ён ні ў водным эпізодзе ў барацьбе. Ну, вось, прынамсі, па у гэтых вось 33 хвілінах можна пра гэта адназначна сказаць. Ну што ж, яшчэ адзін вуглавы. І зноў-такі каля мяча Захар Сігневіч. 20-й нумар. Можна закручваць у вароты. Высокая падача Сігневіча. Галавой там гуляе Аксёненка. Ён на вышыні. Другі тэмп. І выбівае мяч як мага далей Арцём Пляшко. Падбор за зборнай Мінска. Ну, трэба контрвыпад, канешне, арганізоўваць як мага хутчэй. Ісці наперад не дазваляюць таго футбалісты зборнай Беларусі. І зноў усё пачынаецца ад печкі, ад цэнтр дэфаў. У чырвоным памыляецца. Тут толькі я яго пахваліў. Карпаев. Ну і гэта зноў-такі спроба зборнай Беларусі скарыстацца памылкай. Перадача, выхад сам на сам, удар па варотах. Становішча, праўда, па-за гульнёй было. Так што нават калі б і Уладзіслаў Вярэннік здолеў забіць, то гэты гол не быў бы залічаны. Ну, вось гэта буйны план Вячеслава Сярова. Рэферы на лініі, які зараз зафіксаваў становішча па-за гульнёй.
Ну, сябры, не ведаю нават на ваш тут выбор. Ці слушна быў офсайд зафіксаваны зараз. Ну, может быть, да, голова была крышечку наперадзе. Головой у нас у футболе мячы забиваются. Так что, ну, пэўна, все ж таки офсайд меў месца. Вось гэтыя самыя сантыметры тут усё і вырашылі на карысць зборнай Мінска. Хаця у любым выпадку вярэннік не перагуляў Романа Жураўкіна. Так что давайте адзначым у гэтым моманце і галкіпера, які вельмі своечасова выйшаў з варот, скараціў вугал абстрэлу, ну і не даў сябе перагуляць. Жураўкін мяч у гульню ўводзіць, 36-я хвіліна. Лік 2-0. Ну і, в прынцыпе, ініцыятыва ўжо ў другой палове першага тайма перайшла абсалютна цалкам да зборнай Беларусі. Мяч укідвае Заўт Пятроўскі, памыляецца Веранкоў. І тут адразу ж пасля памылкі Веранкоў парушае правіла на Захары Сігневіча. Шумілаў назад на Белановіча. Белановіч туды глыбей у фланг, направа. Ну, і барацьба там ідзе за мяч ля вуглавога сцяжка. Будзе удар ад варот. Все ж таки там, ну, не здолеў прастрэл зрабіць футбаліст зборнай Беларусі. Не здолеў, тому што належным чынам яго апякаў Клім Лабан. Здаецца, гэта ён быў. 13-й нумар. Мяч Жураўкін у гульню ўвёў. Лешан. Кароткі пас на Жахоўска. Жахоўскі бачыць, што адкрываецца і бяжыць Трацяк, але перадача Жахоўскага, канешне, неякасна і выйшла. Пляшко. Мяч у яго забірае Ваўрук. Карпаеў, барацьба, Карпаеў. Мяч все ж таки страціў. І тут жоўтую картку яшчэ можа капітан зборнай Мінска перад сабой пабачыць. Ну так яно і адбываецца. У нас першае папярэджанне. Ну, адчуваў Косця, што страціў ён кантроль над мячом. Ну і так вось схапіў Захара Лешана просто за шыю. Навошта? Ну, не ведаю, навошта гэта было рабіць. Крыху так захліснулі эмоцыі 5-го нумара зборнай Мінска. Ну і на 37-й хвіліне ён папярэджанне атрымлівае. Убачыў перад сабой жоўты свет. Яшчэ раз на паўторы. Ну, сапраўды, нешта такое з вольнай барацьбы зараз нам прадэманстраваў капітан зборнай Мінска. Штрафны удар для беларусаў, для падначальных чале вельмі небяспечна можа быць. У сценцы тут два футбалісты. Паглядзім, што тут прыдумае все той же Сігневіч. Аксёненка на другім паверсе зноў бездакорна гуляе. Ведаеце, вось гульня галавой, конечно, другога нумара зборнай Беларусі, гэта вельмі высокая адзнака. Класна ён умее, конечно, вось на другім паверсе дзейнічаць і выдатна выбірае пазіцыю. Гэта датычыцца не толькі гульні ў абароне, але мы памятаем таксама, што і удар па варотах здолеў нанесці Аксёненка ў самым пачатку гульні. З мячом зборная Мінска. 39-я хвіліна у нас у самым разгары. Ну, я не думаю, што будзе шмат дадаваць да першай паловы Ілля Сушчынскі. Но вось пасля перапынку, як і заўсёды у матчах Кубка развіцця, будзе цэлы шэраг замен у складах абедзвюх каманд. Галоўнае, канешне, усіх футбалістаў назваць будзе. Гэта складаная справа для каментатара. Вось на турнірах развіцця ўжо проста ведаю па вопыту. Ну, спадзяюся, што з гэтай задачай спраўлюся. Ну і зноў зараз памыляецца Жураўкін. Ну што там з галкіперам? Удар па варотах і сваю зараз памылку выпраўляе Роман Жураўкін. Захар Сігневіч прымусіў 12-го нумара. Вось ён на вашых экранах зараз папрацаваць. Але да гэтага Роман перадачу зноў-такі недакладную зрабіў. Вось давайте глядзець яшчэ раз. Ну вось Жураўкін. Ну вось куды ты гэты мяч адпраўляеш? Ну згуляй ты менш рызыкоўна. Ну
не давялося б вось так вот выпроствацца, скакаць у правы сябе в угол і адпаведна гэты мяч на вуглавы пераводзіць. Ну а так яшчэ адзін стандарт для зборнай Беларусі. У канцы тайма гуляе кулакамі Жураўкін пасля падачы Захара Сігневіча. Барацьба там за мяч. І ў гэтай барацьбе ну, файна дзейнічае Дмітрый Варанцоў. Ідзе перадача на Романа Яцыновіча, ён там злева ўжо аказаўся, але гэтым мячом не здолеў авалодаць. І апошні свісток у першым тайме мы пачулі ад Іллі Сушчынскага. 2-0. Зборная Беларусі У-16 наперадзе ў матчы з камандай зборнай Мінска У-17. На 12-й хвіліне забіў Захар Сігневіч, на 31-й падвоіў перавес зборнай Беларусі Арсеній Шумілаў. Ну, давайте, сябры, яшчэ раз паглядзім на паўторах гэтыя галы. Вось так забіваў Захар. Ну, канешне, тут не разабраліся, вельмі брудна, да? Памыліліся Роман Кароль і Дмітрый Варанцоў і дазволілі вось так прабіць Захару Сігневічу. Ну, а гэта ўжо другі гол. І таксама ён прыйшоў пасля памылкі, гэтым разам ужо галкіпера Романа Жураўкіна. Вось он перадачу робіць на Сігневіча, той б'е ў стойку, але на дабіванні першы Арсеній Шумілаў левай ногой вельмі спакойна ён мяч у вароты адправіў. Хаця так зноткі не без рызыкі, яшчэ раз калі мы на паўторы пабачым, то можам у гэтым упэўніцца. Ну што ж, сябры, разам з камандамі адпачнём і вернемся у мінскі футбольны манеж праз 15 хвілін.
Сборная Беларуси выходит на замену. Вместо игравшего под номером 12 Ильи Юхновича выступит игрок под номером 16 Иван Поддубный. Вместо игравшего под номером 24 Дмитрия Мурука выступил игрок под номером 7. Сябры, мы вяртаемся у мінскі футбольны манеж. Другі тайм матча за 7-е месца Кубка развіцця паміж камандамі Беларусь у 16, зборная Мінска у 17. Зборная наперадзе 2-0, дзякуючы галам Захара Сігневіча і Арсенія Шумілова. Да, тут шэраг замен, як я вам і казаў, сябры. Ну вось у складзе зборнай выйшлі на футбольнае поле галкіпер Матвей Дзялендзік, першы нумар, 9 Кирилл Салянік, 13 Кирилл Шелест, 14 Марат Лазарэвіч і нумар 22 Арсеній Асіпенко. У складзе зборнай Мінска новы галкіпер, гэта Маноліс Акрытидзіс, нумар 16, 3 Павел Никитич, 10 Владислав Хачатурян, 11 Серафим Серафимович, 14 Максим Иванов, нумар 19 Всеволод Гарбацкий, 21 Андрей Свердликов, 22 Илья Каурыга и 23 Артем Сапега. Ну вось атрымліваецца, што 5 замен у складзе зборнай Беларусі адбылося. І 9 новых футболістаў у складзе каманды Сергея Багрыцевича. Ну што ж, паглядзім, якім у нас адбудзецца, якім апынецца другі тайм, другая палова гэтай сустрэчы, яшчэ 40 наперадзе. І у нас аут для зборнай Беларусі з мячом у руках 17 нумар. Гэта Іван Жахоўскі. Ну і цяпер ужо у Марата Лазарэвіча капітанская павязка, таму што на футбольным полі няма Іллі Юхновіча, яго заменіў Матвей Дзялендзік. Гэта ракіроўка на пазіцыі галкіпера. Перавод Ярослав Беланович зрабіў на Дмітрия Марона. І цяпер ужо зборная Беларусі у атацы левы фланг там задзейнічаны. Пас назад пайшоў, зноў-такі вось на таго самага Лазарэвіча. Перадача направа. Ну і гэта адзін з самых актыўных футбалістаў там справа быў 20 нумар Захар Сігневіч, які і голам якраз такі першым адзначыўся. Ну, калі ўлічваць, што гэта была 12-я хвіліна, то гэты гол Хуткін абавязкова можна і трэба называць. Яшчэ адзін фол. Ну і буйным планам Владислав Трацяк. На ім правілы якраз такі былі парушаныя. Марон зараз адчуў на сябе вось гэтую няправільную гульню з пункту погляду правілаў з боку саперніка. Да, даруйте, помылился. Конечно, Иван Поддубный под 16 номером, а не Дзялендзік уступил гульню замест Іллі Юхновича. Да, трэба было абавязкова про гэта сказаць. У атацы зборная Мінска і бярэ гульню зараз на сябе Владислав Хачатурян. Узяў гульню на сябе, аднак перадача пайшла назад. Ну вось гэта тая, напэўна, рыса, ось якой можна, ў прынцыпе, ахарактарызаваць увесь гэты матч. Шмат хлопцы гуляюць назад, а не наперад. Ну, ў прынцыпе, хацелася б, канечне, каб у іншым рэчышчы гэтая гульня праходзіла. Пайшоў пас на Владислава Трацяка. Ён гуляе са сваім апорным паўабаронцам Шумілаў. Не так шмат яго прозвішча называў я у першым тайме. Незаўважны быў Арсеній. Ну, вось цяпер ён адкрываецца пад сваіх абаронцаў. Таму што прэсінг уключае зборная Мінска. Ўсё ж такі спробы, хаця такія кволыя, але ўсё ж такі ёсць ад падначаленых Сергея Багрыцевича. Вось у гэтым кампаненце гульні Сігневіч, перадача ў штрафную, няблага. І удар па варотах роўна, правда, па пазіцыі Маноліса Акрытидзіса. Аднак давайце мы заўважым, што, ну, в прынцыпе, удар у створ гэта ўжо нешта, і паўтор моманту вось
прабіваў у гэтай сітуацыі Кірыл Салянік. Яшчэ раз перадача. Перадача просто шыкоўная пайшла вось ад Захара Сігневіча. Ну, сапраўдны лідар каманды Дмітрыя Чале. Я думаю, што калі ў яго запытацца, хто ж там самыя ў складзе яго калектыва, то сапраўды з прозвішча Захара ён назаве. Зборная Беларусі валодае мячом на чужой палове. Лазарэвіч назад на Марона. Марон налева. На Жахоўскага. Яшчэ адзін пас. Белановіч. Трацяк. У фланг туды. Там заўсёды ведае 8-й нумар, што ёсць Захар Сігневіч. Зараз ён пазмагаўся з сапернікам. Ну, правда, пазмагаўся так, што быў неправы. Ну, вось гэты футбаліст. Ну, я думаю, што нават ужо беларускія нашы клубы павінны на 20-га нумара, на гэтага хлопца, хаця ён вельмі, канешне ж, яшчэ малады, 2010 года нараджэння. Зусім нядаўна дзень нараджэння яго быў, 17 лютага. Павінны, канешне, увагу звярнуць на яго. Ну і, напэўна, трэба удакладніць усё ж такі, у якой ён школе займаецца, чыім выхаванцам з'яўляецца акадэміі АБФФ. Ну, з акадэміі шмат футбалістаў ужо прыходзілі ў беларускія клубы, у самыя розныя, і працягваюць гэта рабіць. Падача з вуглавога. Напрацавалі на яго хлопцы Сергея Багрыцевіча. Ну, правда, гэты стандарт ні да чога такога вельмі нязручнага для галкіпера, для абароны зборнай Мінска. Для абароны зборнай Беларусі, канешне ж, не прывёў. 7 хвілін каманды правялі на полі ў другім тайме. Ну, ось пакуль без сапраўды вострых момантаў. Ну, в прынцыпе, мы на гэта і асабліва не разлічвалі. У пэўным сэнсе, канешне, вось гэтыя шматлікія змены ў складах, яны руйнуюць структуру гульні, хаця асабліва там і не назіралася, канешне, прынамсі, у гульні зборнай Мінска. Ну, беларусу таксама 5 замен, і, канешне, яны могуць паўплываць на тое, што мы бачым на полі, паўплываць на футбол, які каманда Дмітрыя Чале дэманструе. Ну, тут шмат пра што можна казаць, і у тым ліку, канешне, пра ўзаемаразуменне. Мяч на левым фланзе, атака зборнай Беларусі. Тут пазіцыйная працягваецца. Лазарэвіч глядзіць направа, ёсць там Трацяк. Ну, пас ідзе Белановічу. Цяпер ужо Трацяк з мячом, і яго тут штурхае, хаця ў межах правіла, ў межах дазволенага Клім-Лабан. Ну і працягваецца гэта штурханіна хлопцаў. Ну і малайчына там, малайчына. 13-й нумар зборнай Мінска. Ён усё ж такі ў гэтай барацьбе корпусаў, так бы я, напэўна, я б назваў, быў больш упэўнены і больш, адпаведна, сябе зарэкамендаваў якасна. Удар па варотах, ён блакуецца. Пас назад. Перахопліваюць мяч футбалісты зборнай Беларусі. Адразу у штрафную пляцоўку. Гэта зноў Салянік. Салянік прастрэл і напрацаваў зараз Кірыл на чаргу вуглавы. Ось адразу, калі мяч страчвае зборная Мінска на сваёй палове, беларусы хуценька яго імкнуцца туды ў штрафную адправіць на хутканогіх футбалістаў. Ну, ось ёсць такія ў складзе каманды Дмітрыя Чале. Ну, у прыватнасці Кірыл Салянік, які ось з'явіўся на полі пасля перапынку. Вуглавы зараз будзе, і на гэтым вуглавым, ну, як і заўсёды, я так разумею, Захар Сігневіч, ён усе гэтыя стандарты выконаў і ў першым тайме. Падача на бліжнюю, там малайчына
Той самы Константин Карпаев, 5-й нумар, капітан зборнай Мінска. А тут ужо сапраўды быў фол. Фол номінальных гасцей. Хаця, ведаеце, што зараз Захар Сігневіч ужо адкрываецца. Ён не выконвае стандарта. Гэта вось момант з перадачай Кірылу Саляніку. Ну, калі прайстрэл прайшоў, было б няблага. Удар па воротах і 3-0. Все лёгка і проста было зроблена. У гэтым моманце зборная Беларусі упэўнена вядзе ў ліку. Ну і ўжо вось такое патроеная перавага, здабытая пад начальнымі Дмітрыя Чалея. Арсеній Асіпенка забівае гэты гол. «22-й нумар на 51-й хвіліне зрабіў ён лік 3-0. Да, расчараваны галкіпер Маноліса Крыцідзіс. Ну, ён у тым моманце ніяк не здолеў сваёй камандзе, канешне, дапамагчы. І яго віны ў гэтым прапушчаным голе і няма. Канешне, паўтор хацелася б паглядзець. Там ўсё ж такі Кірыл Шэлест, наколькі я зразумеў, ці ён, ці Марат Лазарэвіч вось рабілі гэтую падачу, і там ужо ніхто не перашкаджаў Арсенію Асіпенку. Ось так швядой у далёкі вугал нізам. Ну, дзе там які Крыцідзіс выратуе. Проста без шансаў. Ну што ж, 3-0. Ці будзе ўсё ж такі голу адказ? Ну, мы чакаем яго ад зборнай Мінска. Ну, вось давайце глядзець на паўторы. Да, у далёкі вугал нізам. Ну, шыкоўна. Просто шыкоўна. Все было зроблена. І дзе там абаронцы, як выбудоўвалася гэтая самая абарона зборнай Мінска на гэтым стандарце. На стандартах заўсёды, канешне, важную ролю адыгрывае увага. Ну, зараз з увагай былі вельмі сур'ёзныя праблемы у каманды, якая, ну, я думаю, што 8-й стане апошняй на гэтым турніры. Ну, самае галоўнае, што досвед ўсё ж такі здабыты гэтай ось зборнай, якая была складзеная з футбалістаў з Дюшар футбольнага клуба Мінск, ну і мінскага Дынама. Даходзіць тут мяч да Івана Паддубнага. Ну, у галкіпера зборнай Беларусі у другім тайме абсалютна няма ніякай працы. Да, сябры, звярніце ўвагу, што 28 лютага а палове на 16-ю гадзіну на стадыёне Дынама Юні у беларускай сталіцы сустрэча за суперкубак Беларусі паміж МЛ Віцебскай і гарадзенскім Нёманам. Абавязкова прыходзьце, квіткі, наколькі я ведаю, ужо у продажы. І ось распачнецца сезон зусім хуценька. Ужо, я думаю, вы засумавалі па беларускім футболе. Ну і ось такая першая ластаўка. Гэта сапраўды у нашай краіне кубак развіцця. Ось гэты выдатны турнір, які ўжо, як я казаў, 22-й раз праходзіць у Мінску. Распачынаецца сезон ось гэтай першай ластаўкай. Ну а затым суперкубак, матчы чвэрцьфінала Кубка Беларусі. Ну і затым ужо чэмпіянат БТР, вышэйшая ліга. Сачыце абавязкова за абвесткамі, за навінамі. Ну і любіце беларускі футбол, іншага у нас няма. Зборная Беларусі ў атацы. Ось такі мякі-закі на дальнюю стойку ад 14-го нумара, які зараз ужо з капітанскай павязкай на рукаве. Гэта Марат Лазарэвіч быў. Ну, крышачку не хапіла яму тут меры пры гэтым навесе, да. Занадта моцным ён аказаўся, хаця пры гэтым і мяккім. Тут перахоплівае гэтую перадачу Трацяк, пас назад. Сігневіч зноў назад на Ярослава Белановича.
Да, больш мякка кажа зараз Дмітрый Шалей Ярославу Белановичу, што ось калі у цябе партнёр вось на такой адлегласці, ну так моцна ўжо мяч шпурляць не трэба. Ну, гэта такая тэхнічная хіба, ну у нас маладыя футбалісты на газоне. Канешне, мы іх у любым выпадку вельмі паважаем, ну а трэнерам, канешне, і трэба рабіць заўвагі, на то яны і на трэнеры. Удар па варотах у далёкі вугал ад 22-го нумара, гэта быў Ілля Каўрыга. Ну, ось казаў я, што не было працы ў Івана Паддубнага ў другім тайме, а цяпер яна з'явілася. Яшчэ раз паўтор, ну там і не без рыкашэту Дмітрыя Марона, но ён такі быў вельмі невялічкі, так скажам. Таму, канешне, у галкіпера не было ніякіх праблем. Парушаюць правілы футбалісты зборнай Мінска. Пас назад пайшоў ад Трацяка на Белановича. Беланович гуляе з Іванам Паддубным. Дыяганаль. Вельмі высока мяч пайшоў. Ну і, канешне, Захар Сігневіч ніяк не мог да яго дабрацца. Як вы, сябры, разумееце, сёння фінальны гульнявы дзень Кубка развіцця пасля сустрэчы за 7-е месца, якую вы зараз глядзіце на YouTube-канале АБФФ. Гульня за 5-е месца. Азербайджан У-17, Таджикистан У-17. У 12:20 яна возьме старт. Далей, адпаведна, сустрэча за бронзу. Казахстан У-17, Узбекистан У-17. Ну і фінал а 17-й гадзіне яго пачатак. Беларусь, Расія. Абавязкова за гэтымі матчамі можете сачыць і абавязкова сачыце на YouTube-канале АБФФ. Становішча па-за гульнёй яшчэ адзін момант мог тут стварыцца для зборнай Беларусі. І зноў-такі Захар Сігневіч. Ось колькі ўжо разоў мы яго прозвішча называлі. Напэўна, самую вялікую колькасць ось гэтых самых разоў. Да? Ну да, становішча па-за гульнёй тут было неаспрэчнае. Акрыцідзіс. Ну, галкіпер мяч настолькі недалёка выбіў, што адразу ж пайшла і атака зборнай Беларусі. Які яшчэ момант? Ну, 4-0. Тут лік абавязаны быў станавіцца крэшачку ніжэй, калі б, канешне, мяч адправіў. Ось футбаліст такі прабіваў. Яшчэ адна замена ў складзе зборнай Беларусі. Ну, ось цяпер іх фіксаваць ужо будзе, канешне, лягчэй. Дмітрый Марон сыходзіць з поля. Ну, а нам паўтараюць яшчэ раз вось мінулы момант у далёкую дзевятку, каб мяч пайшоў. Да, гэта быў бы, канешне, гол вельмі прыгожы. Ну і замест Дмітрыя Марона Антон Вяль пад 5-м нумарам выходзіць на поле на 58-й хвіліне. Адпаведна, гэта 6-я замена Дмітрыя Шалея. Захар Сігневіч з мячом у цэнтры. Накручвае ён зараз вельмі лёгка, прытым Іллю Каўрыгу прастрэл ад Саляніка, ну і на месцы Акрыцідзіс. Абмяняліся ось апошнія хвіліны 2-3 каманды ударамі па варотах. Ну, калі Ілля Каўрыга прабіў па створы, то ось футбалісту зборнай Беларусі, на жаль, там я не заўважу, хто там прыкладаўся. Можа быць, нават гэта быў і Арсеній Шумілаў, да якога зараз пайшла перадача з правага фланга ад Арсенія Асіпенкі. Ну, вось, да, не заўважыў, удар быў, в прынцыпе, неблагі. Проста крыху яму не хапіла дакладнасці. Ну і удар ад варот. Зараз будзе выконваць Маноліс Акрыцідзіс. Нейкі грэцкі падданы у складзе зборнай Мінска. Ну, грэцкія карані, я упэўнены, што у гэтага маладога чалавека ёсць.
улічваючы, да, прозвішча і імя гэтага хлопца. У створы ворот зборнай Беларусі. Створы ворот зборнай Мінска. Канешне, зборная Беларусі зараз абараняецца, як гэта не дзіўна. Падае на газон Роман Яцыновіч, все спакойна, все нормально і можна працягваць. Там не было фолу, ну, пас, в прынцыпе, неблагі. Ішоў ось у напрамку Серафіма Серафімовіча. Клим Лабан аддае мяч Серафімовічу. Ён укидывае з аута на Хачатурана. Хачатуран назад. Ну, рызыкоўны пас. Пайшоў на Артёма Сапегу і ўжо ось гэтая спружына распрамляецца контратакі зборнай Беларусі. Злева там праходзіць футбаліст і прастрэл робіцца. Мяч у штрафной пляцоўцы і адбіваюцца футбалісты зборнай Мінска. Лазарэвіч назад гуляе, ну, няма куды яму спяшацца. Белановіч зноў на Лазарэвіча, той злева. Глядзіць наперад, ну, варыянтаў няма. Тут так расставіліся па месцах падначаленыя Сергея Багрыцевіча. І мяч зараз перахапілі спакойна. Каўрыга прымае яго, разгарнуцца яму не далі. Прыйшлося перадачу рабіць назад. Нікіціч. Да, вось Нікіціч настолькі падобны да Карпаева, Косці, што я нават яго і зблытаў. Да, Карпаева не было ўжо ў другім тайме. Гэта трэці нумар Павел Нікіціч. А каму ж перайшла та капітанская павязка, ну, прыглядаюся я да футбалістаў зборнай Мінска і не бачу. Яшчэ будуць дзве замены. Ну і нам зноў нагадваюць пра суперкубак Беларусі. МЛ Віцебск Нёман 28 лютага 15:30 стадыён Дынама Юні. Квіткі, сябры, ўжо ў продажы. Ну і замена таксама будзе ў складзе зборнай Мінска. Выйдзе на поле пад 9 нумарам Дзяніс Дзімітраў. У складзе зборнай Беларусі рыхтуюцца ўступіць у гульню Яраслаў Губашын і Кірыл Кавалёў. Адпаведна, 7-я і 8-я замены будуць. Гэта ўжо Дзімітрыя Чалея. Мяч у цэнтры поля. І зноў рызыкоўная папярэчная перадача. І зноў Захар гуляе выдатна. Што Сігневіч прыдумае? Цікава, можа быць, Захар гэта нейкі сваяк Мікалая Сігневіча? Но мне падказваюць, што не. Это просто футбалісты з адным і тым жа прозвішчам. Ну, калі, в прынцыпе, таго ж узроўню дасягне Захар, як і Мікалай, я думаю, што ён будзе абсалютна не супраць гэтага. Удар па варотах імкнецца зрабіць 13-й нумар зборнай Мінска. Ну і робіць яго. Увайшоў ён так вось у штрафную пляцоўку, пакружляў, увайшоў і прабіў, аднак недакладны. Гэты удар быў ад Кліма Лабана. Вось ён на нашых экранах. Ну і замены праводзяцца. А гэта яшчэ раз недакладны удар Лабана нам калегі дэманструюць. Адгуляў сваё той самы Захар Сігневіч. Ось якраз такі на 64-й хвіліне ён сыходзіць з поля разам з Арсеніем Шумілавым. Ну і нам зараз яшчэ раз паказваюць удар Кліма Лабана. Ну, калі Захар Сігневіч сышоў з поля, можа быць, і паўтор яго гола нам дадуць, каб мы яшчэ раз яго узгадалі, яшчэ ім зноў-такі заахвоціліся, так бы мовіць, працягваць сачыць за кар'ерай гэтага вельмі яшчэ маладога футбаліста. Ну і на футбольным поле, як я ўжо казаў, Кірыл Кавалёў і Яраслаў Губашын выйшлі. Ну а Дзяніс Дзімітраў выйшаў на поле замест Романа Яцыновіча. Таксама гэтая замена адбылася на 64-й хвіліне. Да,
зусім ужо іншыя футбалісты зараз на газоне мінскага футбольнага манежа ў параўнанні з стартавымі складамі. Спакойна тут гуляе на выхадзе Маноліса Крыцідзіс, мяч у рукі забірае галкіпер зборнай Мінска. 15 хвілін, чвэрць гадзіны да заканчэння гэтай гульні. Ну, і, в прынцыпе, з пункту погляду выніку, я думаю, што тут ужо ўсё даўно зразумела. Ну, як даўно? Зразумела, напэўна, вось з той самай 51-й хвіліны, калі Арсеній Асіпенка забіў трэці гол у вароты зборнай Мінска. Пэўныя высілкі, канешне, падначальныя Сергея Багрыцевіча яшчэ робяць, каб ўсё ж такі засмуціць Івана Паддубнага. Ну вось, цяпер закід у штрафную, закід у напрамку 19-го нумара. Гэта Всевалад Гарбацкі, ну, першым быў на мячы. Выйшаў вельмі своечасова з варот Іван Паддубны. Ну і удар Кліма Лабана. Вось не так даўно мы бачылі. Вось такія спробы час ад часу ўсё ж такі робяцца. Хочацца забіць другі гол, канешне, зборнай Мінска на гэтым турніры. Ну а што датычыцца зборнай Беларусі ў-16, то яна сваю задачу вось у гэтым ужо матчы сваім апошнім фінальным перавыканала, так бы мовіць. Вось на групавым этапе хлопцы Дмітрыя Чалея так і не забілі, а сёння ўжо вызначыліся тройчы. Яшчэ раз давайте скажу. Захар Сігневіч, Арсеній Шумілаў і Арсеній Асіпенка. Вось сёння два Арсенія ў галеадорах у нас. Перавод тут спакойна гуляе той самы Кірыл Кавалёў у абароне, які зусім нядаўна, некалькі хвілін назад, з'явіўся на полі. 67-я хвіліна. Перавод налево. Серафімович назад гуляе. На Нікіціча. Дыяганаль. Ну і спакойны, спакойны вельмі Уладзіслаў Трацяк. Крышачку ён нерваваўся на першых хвілінах гэтай гульні, ну потым ужо гэтыя нервы ўсе сышлі ад яго. Ну і зараз ось Кірыл Салянік левай ногой змясціўся крыху так у цэнтр, прабіў, ну, роўна па пазіцыі Маноліса Крыцідзіса. Ніякіх там праблем у галкіпера не было. Свердлікаў направа гуляе. Сустракаецца з мячом Хачатуран. Ну і вось яшчэ на Гарбацкага перадача. Всевалад можа ўсё ж такі штосьці там прыдумае. Не ўдаецца. Там малайчына Яраслаў Беланович. Хаця, праўда, не зусім малайчына. Мяч 6-й нумар зараз для сябе адваяваў, а потым і страціў. Усё тут скончваецца вуглавым для зборнай Мінска. Нам яшчэ раз паказваюць удар Кірыла Саляніка. Ну, зноў-такі, вось проста ішоў за ім, і ніякіх спроб мяч адабраць не рабіў Павел Нікіціч, трэці нумар. Ну і з-пад яго, у прынцыпе, Салянік і прабіў. Ну, балазе для Маноліса Крыцідзіса, што роўна па тым месцы, дзе ён і знаходзіўся. Ну, давайте словы компліменту скажем і для галкіпера зборнай Мінска. Падача з вуглавога пайшла, удар па варотах. Гэта Ілля Каўрыга. Ці Арцём Сапега? Не, гэта Сапега памыліўся. Ну, ось 22 і 23 нумары ўжо прабівалі па варотах Івана Паддубнага. Зараз гэта зрабіў Сапега. Яшчэ адна спроба. Гэтым разам ужо ад Кліма Лабана. Ну, гэты футбаліст, я так мяркую, да апошніх секунд гульні будзе знаходзіцца на футбольным полі. Яго ўжо трэнеры наўрад ці зменяць. І зноў пашоў Сапега наперад. Гэта абаронца, аднак, ну, што тут ужо быць сціплым, трэба нават і абаронцам ісці наперад, забіваць. І зараз на паўторы зноў-такі гэтыя спробы. Мы бачым, спроба была ў першым тайме, памятаеце, калі там Даніла Аксёненка прабіваў, ну тады мяч пайшоў
не ў створ. Ну а зараз ось Артём Сапега прабіў па створы, ну роўна зноў-такі па пазіцыі галкіпера Івана Паддубнага. Ну гэтыя высакарослыя гульцы, яны, канешне, вельмі удала, калі выскокваюць, калі яшчэ і пазіцыю выдатна выбіраюць, то заўсёды гэта непрыемна для абароны. Ну, Іван Паддубны спакойна справіўся з той пагрозай. Калі мяч пайшоў у бок ад галкіпера, гэта ўжо, канешне, быў бы іншы калінкор. Дыяганаль Свердлікаў робіць налева, але зусім недакладную. Яшчэ раз, сябры, 12:20, 14:40 і 17:00 матчы за, адпаведна, 5-е, 3-е і за золата Кубка развіцця 2026. У фінале сыдзецца з камандай Расіі зборная Беларусі, якую узначальвае Александр Вячаславович Бразевич, якой у наступным ужо месяцы, у сакавіку, трэба будзе адправіцца на другі раунд чэмпіяната Еўропы, згуляць у Лізе Б у Нідерландах. Сапернікі і мясцовыя футбалісты будуць таксама касавары. Так што, сябры, будзем сачыць, будзем заўзець за нашу каманду. Ага, падказваюць мне. Дзякуй вялікі, што ў Турцыі ўсё ж такі, а не ў Нідерландах. Ну, да, нідерландцы чамусьці беларусаў да сябе не пускаюць. І ўжо не першы раз. Ну, мы патрываем пакуль што. Зноў-такі прастрэл справа быў зроблены. Ілля Каўрыга рабіў гэты прастрэл, і абаронцы зборнай Мінска згулялі надзейна. 72-га хвіліна ў нас пачалася. Яшчэ адзін вуглавы. Ось такі план за варот. Барацьба за пазіцыю. Ну што, можна тут з вострага вугла і прабіваць. І зрабіў гэта гулец зборнай Беларусі, аднак становішча па-за гульнёй зафіксавана. А Крыцідзіс гуляе налева. Біланович, все спокойно, и можно назад на Ивана Паддубнага. Паддубны налево. Ну, вот там. Там теперь будет вырушивать наперед футболист сборной Беларуси. Далеко прошел, треба сказать, наш 5-й номер. Тут усе наши, безумовно. Это Антон Вяль был. Так само он уступил гульню по ходе другой паловы. Пайшоў наперад Вяль, але мяч страціў. Никитич. Ідзе наперад 3-й номер. Перадача на Кліма. Ну і што Лабан? Што Лабан зараз прыдумвае? Серыя тут фінтоў. Ну, на адным месцы, канешне, калі гэтыя фінты, гэта абсалютна неэфектыўна. Ну і спакойна зараз Марат Лазарэвіч, капітан зборнай Беларусі, ўжо ось у другім тайме. Перавод ён зрабіў налева. А прастрэл будзе ці не з вонкавай лініі. Ну, там імкнуўся, в прынцыпе, ўсё зрабіць, каб ўсё ж такі дайсці і прастрэліць. Сямнадцаты нумар нашай зборнай гэта Іван Жахоўскі. Ну і зноў Жахоўскі тут за мяч змагаецца з Денисом Димитровым. І што там, хлопцы вырашылі паспрачацца крыху. Ну, трэба тут таймаваць іх, канешне. Тут Іллі Сушчынскаму прыходзіць на дапамогу Вячеслав Сяроў. Ну і што там? Што там урэшце рэшт адбылося? Хацелася паўтор, канешне, пабачыць. Выносіць папярэджанне зараз Ілля Сушчынскі 10-му нумару Владзіславу Хачатурану. Ага, ну тут, ведаеце, тут, в прынцыпе,
Адразу стал так поднимать руки угору. Наш 13 номер, наш, я маю на увазе, зборной Беларуси Кирилл Шелест. Ну, ось Хачатурану только вынес желтую картку арбитра. Я мерковал, что и так само гэты жоўты свет запалится и перед Кириллом. Хотя он усім сваім выглядам показываю, что я тут не пры чым. Ну да ладно. Другое папярэджанне ўжо у нас у матчы. Памятаеце вы, что на 37-й хвіліне быў пакараны Константин Карпаев. Ну, ён ужо па-за гульнёй на лаве запасных знаходзіцца. Зборная Беларусі правілы парушыла. Штрафны для зборнай Мінска. І каля мяча Ілля Каўрыга. Артём Сапега там открываецца. Ён можа галавой прабіць з другога паверха. Вы памятаеце, але Каўрыга мяч не падняў на належны ўзровень. Ужо, можа быць, і сіл нават не хапіла. Хаця наўрад ці. Это я жартую. Лабан не праходзіць. Мяч падхоплівае Ілля Каўрыга. І таксама не праходзіць ён нашага 8-га нумара. Ну, спадабалась мне гульня Владислава Тратяка, скажу шчыра, упэўнена. Может быть, да, стартовые хвіліны не такими оказались, дзесьці эмоции и нервы узялі верх над ім, але потым все выраўняўся, все нормально. Осипенко. Перавод туды, каля паўкружа штрафной пляцоўкі. Ну, там малайчына Павел Никитич. Ну, в принципе, ось Никитича и Карпаева можно тут суадносна іх гульні параўноўваць, і адзін аднаго варты. Гэта вельмі высокія цэнтральныя абаронцы зборнай Мінска да 17 гадоў. Стыкаецца з мячом і прыбівае зараз Ярослав Губашин. Ну, ось падумаў, напэўна, 10-й нумар. Ну, чаму я тут на полі з'явіўся, трэба сябе праяўляць. Ну, вось гэты вельмі такі з такой нізкай пасадкай футбаліст, будзем так казаць, невысокага росту. Яшчэ раз яго удар правай ногой. Ну, таксама там да варот метраў 20 было. Давайте яшчэ раз глядзець. Да, знайшоў ён ўсё ж такі момант. Позицию больше зручной для себя зрабіў, ну и пробіў крышечку вышэй. 77-я хвіліна фактычна у нас на сыходзе. 3-0 зборная Беларусі у 16. Мацнейшая за зборную Мінска до 17 гадоў на турніры Кубак развіцця 2026. Да, я вам распавёў пра час, у які будуць наступныя гульні, ўжо вырашальныя распачынацца. Ну, таксама пра цырымонію закрыцця нельга забыць. У 18:45 яна будзе. Ну, і таксама яе вы зможаце паглядзець, хто захоча, на YouTube-канале Асацыяцыі Беларускай Федэрацыі футбола. 78-я хвіліна. Становішча па-за гульнёй. Ну, тут зноў уважлівы памочнік Іллі Сушчынскага Вячеслав Сяроў. Маладыя арбітры таксама ось прыцягваюцца да абслугоўвання гэтага турніру. Ну, калі яшчэ гэты міжнародны досвед набываць, калі ось не ў такіх матчах, вельмі таксама недасведчаныя рэферы тут працуюць. Ну, пакуль што недасведчаныя, гэты досвед якраз таки тут і набываюць. Ну, дзесьці не без памылак, канешне, ну, хто не памыляецца. Перадача у штрафную, і тут таксама становішча па-за гульнёй, хаця так шчыра здзіўлены футбаліст, які патрапіў зараз у афсайд. Зборная Мінска у атаку ідзе. Ну, напэўна, адну ўжо з апошніх. Няўдала гэта робіць. Мяч падхапіў адразу Кірыл Шелест. Ён вось якраз такі ў мінулым моманце і патрапіў у афсайд, і так глядзеў здзіўленым позіркам на арбітра. Ну, Ілля Сушчынскі, канешне ж, быў няўмольны. Не даюць праходзіць у фінальную траціну поля зборнай Мінска. Ўсё тут абмяжоўваецца для футбалістаў у чырвоным цэнтрам поля. Перадача направа, закід. Ну і прабіць не дазваляюць. Ну, а закід рабіў Владислав Тратяк. Абаронца паказвае, што і ў атаку ён схадзіць можа, і калі гэта трэба, то ён
заўсёды гатовы. І з радасцю гэта робіць прычым. Хачатурян. Хачатурян з мячом, прорываецца 10-й нумар. У цэнтр ён вырушвае зараз. І вось адразу ж разворачваецца. Ну навошта вось гэтае рабіць? Ну не атрымліваецца ў цябе навошта? Ой-ой-ой-ой. Ну ўсё, у нас тут ужо і двубой, сапраўдны рэслінг, а можа быць нават і UFC пачынаецца. Трэба хлопцаў супакоіць. Зараз і тут і Сушынскі, і Гарагляд, і Сяроў павінны, канечне, дапамагчы хлопцам прыйсці ў сябе. Тым больш, што канец гульні, ну што ўжо тут эмоцыі свае дэманстраваць. Падзывае Ілля Сушынскі да сябе Владзіслава Хачатуряна, а ў яго ёсць папярэджанне. Давайте глядзець, вось тут Хачатурян якраз такі і ішоў наперад, потым чамусьці спінай да варот павярнуўся, яго накрыў Іван Жахоўскі, ну і вось тут ужо двое б'юцца, трэці не лезь, што называецца, але палезлі ўсе. Ну што, будзе выносіць папярэджанне Ілля Сушынскі? У нас 2 хвіліны мінімум дададзена да асноўнага часу другога тайма. Ну што, будзе жоўтая картка? Так, ну і выдаленне, адпаведна, да я ўжо казаў, што была прад'яўлена Владзіславу Хачатуряну крыху раней жоўтая картка. Гэта другая, і ну вось на гэтыя 2 хвіліны, якія засталіся, зборная Мінска да ўсіх сваіх бядот яшчэ і ў меншасці застаецца. Ну і таксама жоўтую картку вынес Івану Жахоўскаму Ілля Сушынскі. Гэта першае папярэджанне футбаліста зборнай Беларусі ў гэтай гульні. Ну што ж, стандарт прытым прызначаецца ў бок варот Івана Паддубнага якраз такі. І каля мяча зноў знаходзіцца Ілля Каўрыга. Ну, напэўна, зараз ім ужо патрэбна дакладны мяч больш высока паднімаць, каб мог там выскакнуць і паспрабаваць все ж такі забіць у гэтым матчы і, адпаведна, забіць другі гол сваёй каманды на турніры. Ну, я думаю, што Арцёму Сапегу, таму што ён самы высокі. Прытым Нікіціч прабівае, ну як прабівае, мяч ад яго галавы пайшоў уверх і апынуўся ў руках Івана Паддубнага. 3-0, перамога зборнай Беларусі У-16. Яна на гэтым турніры займае 7-е месца. Мінск, адпаведна, 8-е. Владзіслаў Трацяк, 8-й нумар, лепшы ў складзе зборнай Беларусі. Ну, я яго і, в прынцыпе, адзначаў, як вы памятаеце, па хадзе гульні. Мне яго гульня таксама спадабалася. Ну што ж, лепшы гулец гульні, я так разумею, ён. Ну, а нам паказваюць яшчэ раз галы. Гэта 12-я мінута, гэта трапны удар і вельмі прыгожы Захара Сігневіча. Давайте яшчэ раз паглядзім. Ну, літаральна з лініі штрафной пляцоўкі, 16 метраў, паклаў ён мяч у далёкі вугал. Гэта момант з другім голам. Арсеній Шумілаў, 31-я хвіліна. Ну, тут, канешне, без памылкі. Зноў-такі трэба гэта зафіксаваць. Галкіпера тады яшчэ Романа Жураўкіна не адбылося. Прабівае у стойку Сігневіч, ну а на дабіванні першы Шумілаў, 31-я хвіліна, 2-0. Ну і гол, канешне, Арсенія Асіпенкі нам зараз дадуць. Падача са штрафнога, ну і вось так вот швядою, адзін дотык, вельмі спакойна гэты мяч у вугал адправіў 22-гі нумар. Яшчэ паўтор нам даюць калегі таксама за варот. Ну, все было зроблена вельмі добра і вельмі упэўнена футбалістамі Дмітрыя Чалея ў гэтым матчы. Андрэй Ільеня для вас быў у гэтым эфіры. Сябры, сачыце за апошнімі гульнямі Кубка развіцця. Ну а я з вами развітваюся. Да пабачэння.